Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэты наш стрым, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Гурт «Знич» распачаў працу над новым альбомам. Прычым, працуе ён над гэтым новым альбомам не толькі ў сваім звыклым знічаўскім складзе, але і сумесна з фальклорным калектывам. Што гэта за калектыў, як ідзе праца і ўвогуле чым могуць пахваліцца, а таксама прэзентуем новы кліп сёння. Усё гэта раскажа і абмяркуем мы з лідарам гурта «Знич» Алесем Таболічам. Добрый дзень, Алесь. Добрый дзень. Ну давай ад пачатку пра новы альбом. Калі пачалі над ім працу і ці было вот адразу нейкае там селі, там задумаліся, выпрацавалі канцэпцыю, як это будзе выглядаць, ці яно неяк само так склалася? Ну, пачнем з таго, што сама канцэпцыя гэта не такая ўжо навіна для гурта «Знич», бо мы, на мой погляд, першыя ў Беларусі, якія пачалі якраз такі выкарыстоўваць фолк-метал, як кажуць, новае гучанне ў сучаснасці, так? Вось. І вось ровно 20 год таму быў зроблены першы такі этап станаўлення якраз такі фолк-метала. Мы запісалі «Дух зямлі» з элементамі фальклорных песен, там «Айдуна за дваром» была купальская песня. І пасля пайшло песня, сінгл выйшаў «Адчуванне вясны» і альбом «Запаветы апошняга старца». Вось тады, на той момант, якраз такі, гэта была такая першая спроба. Тады на той час больш было і менш было намаганняў, як кажуць, абсталявання апаратуры і гэтак далей. Гук тады такі быў, можна сказаць, мякка кажучы, дрэнны. Гаражны такі. Гаражны, так. Ось. А на сённяшні час можна пісаць ажно лезве не ноутбукі, нейкія такія кайфовыя рэчы. Дык вось, канцэпцыя такая. Я доўга шукаў як бы новы струмень у развіцці якраз такі музыкі цяжкой на дадзены момант. І прыйшоў да такой высновы, што трэба ўсё ж такі ўсё новае зрабіць, гэта ўсё новае забытае старое. І звярнулася да сваіх сяброў са студэнцкага этнаграфічнага таварыства. Якраз такі я хацеў бы іх павіншаваць у гэтым годзе якраз такі 20 год. Ось, і запрашаю ўсіх на гуканне вясны, які пройдзе ў Вязанцы. Там адзначыць якраз такі і юбілей такі моцны, і свята нашае. Вось, і паразмаўляўшы і са Светланай Клепікавай, і Ірынай Мазюк, і я шукаў чалавека ці людзей, аднадумцаў, якія маглі бы ўсё ж такі спалучыць фолк, ось аўтэнтыку, якраз такі аўтэнтыку, вярнуся да гэтага, з цяжкой музыкай. І так атрымалася, што я пасля размовы з дзяўчатамі звярнуўся, так гляджу, ідзе Даша Зуева. Гэта лідарка якраз такі гурта «Рутвіца». І кажу, вось мне так вось хочацца так вот зрабіць. Растлумачыў ёй, яна такая, ну так, давай паспрабуем. Ну, кажа, я ж сама металістка ў душы, да? Не, ну там дзеўкі якраз такі такія металісткі, збольшага. Вось, але, каб ты разумеў, што аўтэнтыка гэта нейкі такі зачыненае кола. Яны не вельмі любяць ствараць, ну, калі казаць менавіта пра аўтэнтыку, гэта толькі такія адзінкі людзей, якія могуць гэта паспрабаваць. Вось тады, на той момант, калі мы рабілі «Запаветы апошняга старца», з намі працавала Наталія Сухая. Тады Валынец, прозвішча яе было. Вось яна таксама, там, памятаю, інтэрв'ю сказала, гэта як акунуцца ў нейкую рэчку халодную і сябе асэнсаваць у гэтым фолку. Вось, і мы, у прынцыпе, з ёй дамовіліся, взялі якраз такі «Рутвіцы» матэрыял, вось, і сказалі, давайте паспрабуем зрабіць. Адзіная у нас такая вялікая праблема, што кампазітара трэба было знайсці яшчэ. Я вельмі доўга
шукаў чалавека, які можа яшчэ і зразумець тое, што хацелось бы па-новаму паказаць, таму што метал і альтэрнатыўная музыка яна вельмі разнабаковая. І я звярнуўся да гомельскага хлапца з гурта Крумкач, Артёме, вось. І ён спачатку так здзіўлены быў, што я звярнуўся, я кажу, ну, ось, твоя музыка больш падыходзіць да таго, што трэба зрабіць. І вось мы пачалі гэты працэс. Доўгі, марудны, але ўсё ж такі гэты працэс пайшоў. Вось першы, як кажуць, трек і кліп, лайв-кліп, можна сказаць, там што кліпам яго так цяжка назваць, але лайв-кліп для прэзентацыі таго, што мы вось робім суцэльна. Вось оно, дарэчы, і выйшла. Ну вось, давайте, каб далёка не адыходзіць ад гэтай тэмы, і прэзентуем зараз і песню, і заадно гэты лайв-кліп на песню «Ой над ракою». Так? Калі ласка, уключайце, кайфуйце, атрымлівайце асалоду ад народных спеваў і цяжкой музыкі. Стоїть явор, то таке високе.
Прэзентацыя кліпа і песні «Ой над ракою» гурта «Зніч», ну і гурта «Рутвіца» адразу. І Алесь Таболіч, лідар гурта «Зніч» у нас у эфіры. Алесь, шчыра прызнаюся, я вот, ну ты мне один год знаёмы, я не металіст у душы, але я вельмі ўразіўся, калі паглядзеў, паслухаў гэтую песню. Спадабалася. Раскажы троху, вот, ўсё ж такі, яшчэ, як працавалася над гэтай песняй. Толькі коротко, бо у нас 1 хвіліна да перапынку. Адразу кажу, што весь канцэпт гэтага альбома, будучага альбома, будзе стварацца якраз такі на абрадавым характары песні, народнай фолькавай песні. І ўвасабленне якраз такі гурта «Рутвіца» гэта сплаў такіх цяжкога і фальклорнага. Вось мы якраз такі імкнемся, каб абраднасць, архаічнасць, вось мы чаму называем свой новы стыль архаік фолк-метал. Вось архаічнасць якраз такі спеваў, таму што яны без музычнага адукацыі вакальнага, яны спяваюць, як нашыя бабулі спявалі. Гэта перанос з таго часу у гэты. І вось гэта самая галоўная адметнасць якраз такі нашего такого сумеснага праекта «Зніч» і «Рутвіца». Вось. Мы перервемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што ў нас у гасцях лідар гурта «Зніч» Алесь Таболіч. Гаворым пра іх новы альбом, які рыхтуецца і хутка з'явіцца ўжо, і можна будзе паслухаць. Ну і таксама прэзентавалі кліп. Хто не паспеў паглядзець, пасля завяршэння нашага эфіру зможаце адкруціць, як кажуць, і яшчэ раз атрымаць асалоду. Алесь Таболіч, Зміцер Лукашук. Вернемся праз хвіліну. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю каротка пра асноўныя падзеі. Александр Лукашенко ў красавіку наведае з афіцыйным візітам Турцыю. Пра гэта стала вядома 18 сакавіка па сустрэчы з амбасадаркай Турцыі Кизбан Нилванай Дарамай. Падчас сустрэчы з Кизбан Нилванай Дарамай Лукашенко збіраўся абмеркаваць праблемныя пытанні. Праўда, сама амбасадарка адзначыла, што такіх праблемаў немає, яна лічыць гэта нагодай для гонару. У Беларусі усталявалі мінімальны парог балаў на цэнтралізаваным тэставанні. Па беларускай і рускай мовах нездавальняючымі будуць прызнаны адзнакі ад 0 до 9. Для філалагічных спецыяльнасцяў ад 0 до 24. Па першым прадмеце профільнага выпрабавання – матэматыцы, фізіцы, біялогіі, хіміі. Нездавальняючыя будуць ад 0 до 19 балаў, па другім прадмеце ад 0 до 9. Па першым прадмеце профільнага выпрабавання гісторыі Беларусі, сусветнай гісторыі, грамадазнаўстве, замежных мовах, геаграфіі таксама нездавальняючымі будуць адзнакі ад 0 до 24 балаў. Інфляцыя ў краіне расце. Узровень яе паскорыўся да 6 з лішкам %. У лютым спажывецкія кошты павысіліся амаль на 1,5% ў параўнанні са студзенем. Усё гэта паведамляе Нацбанк. Найбольш падражалі збожжавыя прадукты, найменш гародніна. Чацвёрты раз з пачатку года ў Беларусі выраслі кошты на аўтамабільнае паліва на 1 капейку сёння ўначы. Паведамляе пра гэта Белнафтахім. Гэтак, бензин АИ-92 каштуе цяпер рубель 47 копеек, АИ-95 дызпаліва рубель 58, а бензин маркі АИ-98 1 рубель 79 копеек. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук і разам з лідарам гурта «Зніч» Алесем Таболічам мы расказваем і знаёмімся з іх новай старонкай у творчасці, новай старой старонкай, так бы мовіць, да? Алесь, вот ты сказаў, што гэты новы альбом, ён будзе в асноўным базавацца ці складацца з такіх апрацаваных
абрадавых народных песень. Чаму вот менавіта такі змест абралі, абрадавыя песні старажытныя? Мы ж прывыклі, што калі там металісты, то гэта там кроў, смерць, зомбі, там яшчэ там што-нибудь, а тут вот такая духовная... Я зразумел, просто сэнс у тым, што фальклор успрымаецца ў грамадстве як нейкая такая песенная фішка, што заўсёды фолк гэта звязана з нейкі чарачка на пасашок. Дарэчы, памятаю, мы з табою пра гэта размаўлялі. А абраднасць і характэрная такая аўтэнтычная старонка, яна зачынена для грамадства. І вось якраз такі праз гэтую культуру, сакральную культуру, можна прыадчыніць нейкія такія дзверы у тое, што мы забыліся. Гэта сувязь з прыродай, з багамі, з традыцыямі і сённяшнім сучасным светам. Дзверы ў паганства беларускага. Дзверы ў паганства, так. І тое, што мы робім па колу усе гэтыя абрадавыя песні, як і вясновая, купальская, калядная, дзедовая і гэтак далей, усе гэтыя песні, яны якраз такі будуць суцэльным нейкім такім моцным пластам для разумення, чаму мы ў гэтым сусвеце жывем. Таму што сама архаічнасць вакальная, спеву праз рутвіцу, яна і ёсць нейкі адбітак гарлавых гэтых пеню, праз мозг, нейкае адчуванне, ведаеш, хочацца паслухаць яшчэ раз, і хочацца зноў акунуцца ў гэтую, як кажуць, рэчку халодную. Так вось, мы плануем гэтую альбом, першую частку гэтага альбома, можна сказаць, «Міньён», прэзентаваць на фестывалі «Купальскае кола», які будзе таксама нейкі вызначальным, таму што свята па сонцу мы адзначаем, і ось хацеў бы запрасіць усіх прыехаць на фестываль, які будзе побач з Менскам, гэта азерцо, там заўсёды праходзяць моцныя фестывалі, як камяніцы і гэтак далей. Вось, это першае. Другое, хацеў бы яшчэ вялікі дзякуй сказаць усім тым, хто прымаў удзел у нашым, як кажуць, творы, гэта сінгле і кліпе. Гэта перш-наперш, это мой сябр, і разам вучыліся ў Акадэміі мастацтв, дызайнер, фотограф, этнограф, я не ведаю, як это сказаць, просто Міхась Арахчеев, сям'і вядомых мастакоў. І вялікі дзякуй яму сказаць, што ён дапамог зняць гэты лайв-кліп, і, дарэчы, ён будзе нам дапамагаць надалей таксама рабіць такія працы. Это, як ён кажа, это праекты, якія развіваюць якраз такі культуру. І вось он так вот нам безвозмездна зрабіў гэты кліп. Это дзякуй вялікі. Ну і, канешне, нашым супольнасці, нашай студэнцкага этнаграфічнага таварыства і перш-наперш гурту «Рутвіца». Таму што без іх гэтай архаікі мы не паслухалі. Ну і самае галоўнае, гэта нашым музыкам. Гэта усе, хто працаваў. Гэта Марынка, гэта Сева, гэта Артёмій, гэта Макс Стец, гэта Костя Трамбіцкі, які, дарэчы, ўжо, я не ведаю, 18 год у нас грае на дудзе. І усе тыя людзі, якія якраз такі робяць сваю вялікую справу разам, гэта, просто такі вось оно выйшла, вось оно, як кажуць, на суд. І мне падаецца, гэта атрымалася. Будзем працягваць сваю справу далей. Я вот слухаў і глядзеў песню і кліп, і у мяне ўвогуле такія вобразы ў галаве круціліся. У мяне такое адчуванне, што вот нашыя старадаўнія ведьмакі, паганцы, яны вот усе былі металістамі вот где-то тады у душы. Мне падаецца, калі уявіць вот под дубам старым, там нейкія такія абрады, вот гэтыя ведьмакі, яны вот якраз такі вот як таболічы такія. Таболічы. Самае цікавае, што вось гэтыя ведьмакі і усе тусоўка, як кажуць, фальклорыстаў, гэта, ведаеш, што я хацеў бы яшчэ раз паўтарыцца, недавно да цябе прыходзіў па іншай справе, як перадачу, але паўтаруся, што Беларусь гэта кладзесь якраз такі фальклору, гэта вялікі кладзец фальклору і фальклорных калектываў, таму што на такія маленькія тэрыторыі столькі шмат якраз такі абрадавых, бытавых песень. Узяць хаця бы тыя старыя часы, калі расійскі гурт
Іван Купала мадэрн рабіў з палацы і гэтак далей. Яны адразу сказалі, што мы бярэм і чэрпаем фальклор якраз таки з Беларусі, тому што 80% песен якраз таки было на тэрыторыі Беларусі, яны захаваліся, яны там в акадэміі у Піцеры, здаецца, взяли іх і перапрацавалі. Так што мне падаецца, што тут будзе якраз таки жыць і квітнець якраз таки фолк-сцэна і сумежныя гэтыя гурты, там і этна-мадэрн, і метал-мадэрн, і гэтак далей, все рознага кірунку. Ну, я зразумеў, што, в прынцыпе, рускага фальклору як такавога яго няма, гэта крадзеныя песні старадаўнія беларускія і украінскія. Ну, я не ведаю, як там крадзеныя і не крадзеныя, але сам сэнс той, што яны таксама выкарыстоўваюць песні. Ну, тут же па мове можна адчуць. Гэтая наша, як кажуць, трасянка, і яна там не... Ну, яны ж чокаюць, а чо гэта? Нічога. А вось там якраз такі... Ну, і сама выкананне моўнае такое, ведаеш, ўсё ж такі беларускі фальклор, он вельмі мілагучны. Хоць і кажуць, што украінскі самы мілагучны і кайфовы. Але, на мой погляд, калі паслухаць вось такія вось песні, то адразу становіцца зразумела, што у нас нічым не горш, а можа і лепш. Безумоўна, асабліва вот вакал Таболіча такой мілагучнасці надае... А гэта хрюкаю. Алесь, я ведаю, што, да прыкладу, калі вот ты узгадаў палац, калі палац рыхтаваў там свае праграмы, я памятаю, яны ездзілі ў такія фальклорныя экспедыцыі, там на Палесе, яшчэ там іншыя мясціны, слухалі баба где-то там за чаркай у глухіх вёсках, выбіралі песні, сабе вот такую скарбонку збіралі. А вот у дадзеным выпадку, як это было? Вы некуды ездзілі, ці ты прыйшоў і... Ось, чаму я сказал про 20 год студэнцкаму этнаграфічнаму таварыству. За 20 год я сам ездил у экспедыцыі, адзін быў з... Не буду, ну, это, як ведаеш, уже ганарліва гучыць, але адзін з заснавальнікаў студэнцкага этнаграфічнага таварыства, таксама я там прысутнічаў, ездзіў там і ў Бярэсці, і на Палесе, мы ездзілі ў экспедыцыі, збіралі. Так вось, за гэтыя 20 год десяткі тысяч песен зобрана. Вось, дзякуючы Алексею Глушко, дзякуючы дзяўчынам, зараз там уже кіраўніцтва пазмянялася, людзі новыя прыйшлі, я так асабліва там уже не тусуюсь, але з імі падтрымліваю такія нармальныя адносіны. Так вось, так Рутвіца і там Дэсань, шмат гуртоў, Мярэжа і гэтак далей. У нас аўтэнтычных гуртоў вельмі шмат. Якраз такі на падмурку студэнцкага этнаграфічнага таварыства. І яны гэтыя вось песні, якія записывалі у бабулі, яны самі іх выкарыстоўваюць і записываюць. Ведаеш, уже няма таго часу, калі мы ездзім па вёскам і там, о, давай, можа быць, гэтую песню. Вось дзяўчыны, яны ўжо інтэрпрэтавалі гэтыя бабуль, запісалі. І мы проста яшчэ раз, каб падтрымаць і масава зрабіць, ну, пазіцыю такую кайфовую, каб людзі слухалі свой аўтэнтычны фальклор. Вось звярнуліся да Рутвіцы. Мне падаецца, зараз ёсць магчымасць і слухаць. Залезеш у ВКонтакт, Фейсбук, там уже вельмі шмат беларускіх запісаў, якраз такі з вёсак, уже перапрацаваных на новы лад, з дзяўчынамі маладымі. Это кайфова. Дарэчы, вось ты сказаў пра публіку, можа быць, паслухаць. Мне вот цікавы такі момант. Скажы, а вот такіх традыцыйных фанаў металу можна да нечага, я не ведаю, там прыцягнуць іх увагу да вот менавіта беларускага фальклору, калі ім прапанаваць вось такі менавіта метал, які іграеце вы, вот такі фальклорны, як там, архаік. Архаік, фолк-метал. Да, чаму архаік? Вот, могуць хлопцы вот гэтыя звычайныя, якія любяць там патрэсці патламі, раз раптам пачуць і о, блин, а моя ж бабка вот так само спявала, як гэты Таболіч. Ну, такая тэндэнцыя ёсць. Балтскія краіны, якраз такі, ну, сумежныя з намі. У іх это у гуртах амаль што праз гурт такі ідзе. Вот і фінны, і шведы, Нарвегія, яны бяруць якраз такі свой фальклор. Ну давай мы не про финнов со шведами, а про белорусов поговорим. Вот белорусских металлистов. Ты кажаш беларускія металлисты. Беларускія металлисты, як правильно казаць, яны всех глядзяць на зорак, там, зорак замежных.
і яны імкнуцца глядзець, што адбываецца там. У нас адна вялікая праблема, што у беларусаў няма самі для сябе не вызначаюць, што Беларусь гэта і ёсць уже кладзіс якраз такі і фолка, і метала, і гэтак далей. І архаік фолка. І архаік фолка, так. Просто у нас весь патрыятызм чамусьці я поеду там на якимусь у Литву на Кілкімжайбу, я, тру металіст, і вось паслухаю там этих тру металістаў, а ні беларускіх гуртоў там няма. Ну, там, можа, одну на 10 год запросяць гурт, але сам сэнс, што вот это круто, это там у іх круто. Не пытанне, у іх круто. Так трэба яшчэ і звяртацца да сябе, да свайго. Трэба, каб ўсё ж такі тут патрыятызм. Так, а чаму не звяртаюцца? Я не ведаю. Чыя праблема гэта? Вот вас, музыкантаў, што вы не можаце сябе падаць? Нейкага такого няма прадакшана нармальнага? Прадакшана у нас у Беларусі увогуле няма. Пачнем з таго. У нас няма ні аднаго лейбла нормального. Ну, ввогуле няма лейбла. Няма прадакшана. Я табе больш скажу. Я сам, каб раскручваць гурт «Знищ», сам раблю для гурта «Знищ» концерты и фестивали. Разумеешь, это парадокс. Гурт павінен займацца чым? Музыкай, творчасцю, а не тое, каб сябе яшчэ взять і прапагандаваць. Вось это самая вялікая праблема. Ну я не ведаю, чаму так адбываецца, але на працягу нашай такой вялікай незалежнасці, конечно, была і Вігма, і была БМА Рекордс, і гэтак далей. Вельмі шмат было движухі, але, на жаль, у нас няма таго, каб подписали, наприклад, там, ось давай я тебе приклад приведу. Зараз на дадзены момент на Украине с такой дрэннай ситуацией, так можно сказать, подписалось 2 гурты на Napalm Records. Это великий такой лейбл, так? Это 1914 Тимонтанка, там Тимонтанка, не памятаю. Але они подписались и уже турят у Европе на моцных, кайфовых фестивалях. У нас только 2 гурты за весь час. Гэта Стары Ольса, які прабіўся, як кажуць, у Амерыцы, там і туры, і так далей, і гурт Ільдорат. Ільдорат, я па-ангельскі вельмі складана мне размаўляць. Вось, другі гурт. Ёсць яшчэ трэці гурт, гэта Троіца, але яны самі себе піараць, можна таксама займацца самапіарствам. То есть у нас няма такого моцнага кірунку, якраз такі, як ты кажаш, прадакшна. І вось гэта самае дрэннае, што можа быць на дадзены момант у Беларусі. У нас усіх сюды гоняць, все еўрапейскія зоркі, все канцэрты, туры, гэтак далей, і людзі прызвычаліся, што ось у іх лепш, а у нас все горш. Ну так прасцей же адразу копейку срубіць, чым займацца выхаваннем публікі. Ну, тады якая тут ідэйнасць? Ну, можна копейку зрубіць на попсе, запросіць якую-нибудь там Лабаду или Лубуду, я не памятаю. Ну, так і запросили, он. Ну, так не, я просто кажу. І Михалкана разогрел. Михалкана разогрел. І все, і всім кайфово, гэтыя атрымалі грошы, гэтыя атрымалі. Ці рок за бобров, рок за гущонку. Разумееш, ну, сэнс у тым, што калі ты кажаш, напрыклад, это рок, павінна быць альтэрнатыва, а не попса. Ці рэпчына. Ну, і, на мой погляд, гэта, ну, сам себе падманваеш, ведаеш, ці падманваеш слухачоў. Ось. Ну, на мой, я не ведаю, як бы сказаць, мне падаецца, што трэба нейкі новы рух, каб все ж таки беларуская культура развівалася, і альтэрнатыўная культура развівалася. Ну, ты ж сам разумееш, хто у нас на дадзены момант больш-менш выйшаў з нейкай такой глыбінькі, так? Нізкіс, Петля пристрастия, там яшчэ пару гуртоў. Все. А іх же вельмі шмат. Это я кажу про рок-сцэну. А просто вялікая колькасць гуртоў, якія натуральна маглі бы быць і выступаць там па-за межамі Беларусі, так? Вось, ёсць, конечно, гурты, которые ты не ведаеш, і мала хто іх ведае, якія турят там зараз уже в Англии і гэтак далей. Там такія трушныя, там дезеры, можна так сказать. Блин, я по-ангельски не памятаю. Ну, такой назов. Experimentation Dismembered или что-то такое. Ладно, не столь важно. Самое главное, что нема у нас промоцыі, нема лейблов, нема тых людзей, якія бы займаліся якраз таки беларускай музыкай. Ну, як заўсёды, выратаванне, як парафразуючы, выратаванне беларусаў, гэта справа саміх беларусаў.
Таму давай бліжэй да, паколькі завершаем уже праграму, да альбома вернемся. Калі ўбачым, калі плануеце Я ж завершыць сказал, запіс? на дадзены момент у нас поставлена задача зрабіць міньён. Гэта будзе 5 песен, якія мы плануем прэзентаваць на купальскім коле. Вось у гэтым годзе так атрымалася, што супадае яшчэ з гульнямі алімпійскімі, вось з купалле будзе, там вельмі шмат цікавых гуртоў, і вось мы прэзентуем якраз такі на гэты момант плануецца яшчэ прэзентацыя гурта «Омут», які 2 гады там робіць свой альбом, так што і будзе цікава. Я думаю, гэта пачуюць, і мы уже на нейкім насіцелі гэта уже выпусцім. А па восені хацім зрабіць моцную прэзентацыю з, можна сказаць, тэатрам, потому что абрядовые гэтыя песни было бы кайфово яшчэ як-то візуалізаваць, вось, показаць штосьці новае. Но это планы, потому что, ведаеш, калі кажаш адно, атрымліваецца зусім іншае, так што лепш пастучаць, як, вось, і думаць пра добрае. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях быў лідар гурта «Зніч» Алесь Таболіч. Была ў нас прэзентацыя іх кліпа, і трека нового, кліп лайфа, кліпа, новага трека. І ввогуле пагаварылі пра фальклор, метал і тэндэнцыі ў беларускай музыцы. Дзякуй вялікі. Чакайце, хутка ўжо з'явіцца новы альбом гурта «Зніч» і «Рутвіца». І плануйце, ставце сабе ў планы наведаць купальскае кола. Мы да вас яшчэ прыйдзем. Так што усім, як кажуць, хэві-метал у кожную хату, як кажа наш Костя Трамбіцкі. Дзякуй вялікі. А 14 гадзіне у нас у эфіры пісьменніца Ганна Севярынец з расказам пра сваю новую кнігу, чарговую, нечаканую. Дзякуй вялікі. Алесь Таболіч, Зміцер Лукашук. Эфір Еўрарадыё глядзіце заўсёды.